Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Радыяцыйная абстаноўка ў норме. Гомель і Лельчыцы афіцыйна выводзяць з пераліку зон радыеактыўнага забруджвання. Бяспека дзяцей – галоўны прыярытэт. Пракуратура і МНС правяраюць школы. Ляскавічы чакаюць гасцей. 15 жніўня адбудзецца фестываль «Кліч Палесся». А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Гомель і Лельчыцы афіцыйна выключаны з пераліку населеных пунктаў, якія знаходзяцца ў зонах радыеактыўнага забруджвання. Адпаведную пастанову прыняў Савет міністраў. Шматгадовыя даследаванні пацвердзілі, радыяцыйная абстаноўка на гэтых тэрыторыях прыйшла ў норму. Шчыльнасць радыенуклідаў у глебе і дозавая нагрузка на жыхароў знізіліся да цалкам бяспечнага ўзроўню. Гэта пацвярджаюць вынікі сістэмных абследаванняў з адборам проб, якія з 2021 па 25 год праводзілі Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы здароўя. Гэтаму рашэнню папярэднічала 40 гадоў працы. Плошча забруджвання цэзіем-137 у рэспубліцы зменшылася ў 1,8 раза. За гэты час у рэгіёне былі рэалізаваны маштабныя праграмы па реабилитации и развитии территорий. Благодаря последовательной политике нашего государства удалось выстроить систему защиты населения и реабилитации территорий. Беларусь стала общепризнанной страной-экспертом, где на основе научных разработок, собственного опыта были внедрены эффективные технологии. Основной стратегией остается динамичное развитие инфраструктуры пострадавших регионов, достижение их экономической самодостаточности, создание комфортных условий для проживания и жизнедеятельности при обязательном сохранении необходимых мер радиационного мониторинга и контроля. Новый пералік афіцыйна ўступіць у сілу з 1 студзеня. Пры гэтым для школьнікаў Гомеля і Лельчыц бясплатнае харчаванне захаваецца да чэрвеня наступнага года. До 1 верасня лічаныя дні. Пакуль школьнікі і бацькі рыхтуюцца да новага навучальнага сезона, адказныя службы працуюць у рэжыме павышанай гатоўнасці. Бяспека дзяцей – галоўны прыярытэт. Супрацоўнікі пракуратуры разам з выратавальнікамі праводзяць маштабныя рэйды. Правяраюць усё ад спраўнасці пажарных сігналізацый да санітарнага стану школьных сталовых. Падрабязнасці ў Дар'і Дрожжа. Доброго дня! Доброго. Мы к вам в гости. Надежда Ивановна, директор школы, очень приятно. Старший помощник прокурора Гомельского района Сач Александр Сергеевич. Старший инспектор Гомельского района Филиппов Евгений Андреевич. Мы к вам с надзорным мероприятием. Пожалуйста, проходите. Спасибо. Романовіцкая сярэдняя школа ў апошнія гады перажывае другое нараджэнне. Падчас капітальнай рэканструкцыі адрамантавалі дах, абнавілі фасад і замянілі вокны. Прывялі ў парадак спартыўную і актавую залы. Работа кіпіць, цяпер на бягучы рамонт выдзелены 250 000 рублёў, каб да свята кожны метр блішчэў. І гэта неабходнасць. Вёска актыўна расце і забудоўваецца. Сёлета за парты сядуць каля 540 вучняў. Будет заменена плитка, она меняется. Сейчас идут ремонтные работы в вестибюле первого этажа, капитальный ремонт детских санузлов, восстановление санузлов и, соответственно, восстановление душевых. По итогам рейдового мероприятия замечаний нету. Мы надеемся, что по срокам укладываемся, закончится текущий ремонт и с Новый год встретим обновленные, красивые. Напярэдадні навучальнага года рэйдавая група правярае кожны куток ад прышкольнай тэрыторыі да харчовага блока. У фокусе ўвагі адпаведнасць фактычнага завяршэння рамонтаў дадзеным у актах гатоўнасці. Строгаму кантролю падлягаюць харчовыя блокі, спартыўныя пляцоўкі, медыцынскія кабінеты і санвузлы. Асаблівы акцэнт на работу камер відэаназірання і арганізацыю бяспечнага дарожнага руху на прилеглой территории. С помощью сотрудников как МЧС, так и сотрудников милиции нами проводится проверка учреждений образования, как говорится, начиная от калитки и заканчивая помещением приема пищи, то бишь пищеблока. На сегодняшний день в учреждениях образования выявлены нарушения по территории, прилегающей к учреждению образования, где несовершеннолетние могут причинить себе телесное повреждение. Указано нарушение по факту выявлены в тех местах, где разбросан какой-либо бытовой мусор, либо имеются неровности на территории. Органами прокуратуры и именно теми сотрудниками, которые осуществляют надзорные мероприятия, в адрес учреждений образования вносятся как предписания, так и представления, то есть акты реагирования прокурорского, для того, чтобы эти нарушения были устранены.
Асобны і бадай самы строгі блок – пажарная бяспека. Супрацоўнікі МНС дасканала правяраюць наяўнасць і тэрмін прыдатнасці вогнетушыцеляў, працаздольнасць пажарных апавяшальнікаў, а таксама адпаведнасць нарматывам вогнеустойлівасці аздобных матэрыялаў. Найменшая заўвага фіксуецца і берецца пад кантроль. Установили пожарную сигнализацию, правильно? В прошлом году. Что мы делаем при сработке пожарной автоматики? Смотрим, где она сработала. Правильно, смотрим, где сработали, посмотрели, Да, вот сходили по туда по шлейфу. шлейфу, Да. посмотрели, есть то, отзвонились на линию молнию, подтвержденный либо ложный сигнал. У гэтым годзе за парты ў Гомельскай вобласці сядуць каля 160 тысяч школьнікаў. Каб бацькі маглі не хвалявацца, маштабныя праверкі ідуць поўным ходам. Абследавана каля 75% школ. Работа камісіі працягнецца, пакуль кожны аб'ект не будзе прызнаны цалкам бяспечным. Дар'я Дрожжа, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Ад дзіцячай мары да прафесійнага статуса. Маладыя спецыялісты прыбылі на свае першыя працоўныя месцы. Дзяржаўная падтрымка, льготнае арэнднае жыллё, фінансавыя бонусы і вопытныя настаўнікі. Усё гэта дапамагае моладзі адаптавацца. Як свае першыя дні ў працоўных калектывах ацэньваюць пачынаючыя супрацоўнікі, даведаліся нашы карэспандэнты. Для Ксении Климовой шлях у медицину пачаўся з асабістага вопыту. 6 гадоў таму яна апынулася на бальнічным ложку ў траўматолага-артапедычным аддзяленні, дзе ёй прааперыравалі калена. Чуласць і высакародная праца медыцынскіх сясцёр так уразілі дзяўчыну, што яна цвёрда вырашыла. Яе прызванне дапамагаць дзецям пераадольваць боль. Пасля заканчэння медыцынскага каледжа па мэтавым накіраванні Ксения вярнулася ўжо ў якасці спецыяліста ў тое самае аддзяленне. Выбрала специальность не случайно. Вообще лежала в этом отделении, там и определилась с выбором, посмотрела на работу медсестер, впечатлилась и решила, что тоже хочу помогать людям и в частности детям. Работы много на посту, назначение врачей выполнять, подавать детей в операционные, следить за состоянием детей, помогать детям в послеоперационном периоде и до операционного периода. Прикрепляют наставников опытных, по которым нам помогают первое время, все показывают, рассказывают все до мелочей, чтобы мы потом уверенно сами работали. Акрамя прафесійнай падтрымкі ў бальніцы прадугледжаны поўны пакет сацыяльных гарантый. Кадры – галоўны рэсурс медыцыны. Сёлета дзіцячая абласная клінічная бальніца прыняла 27 маладых спецыялістаў. Прафсаюзны камітэт бярэ пад апеку кожнага, ад кампенсацыі сродкаў за аренду жылля да рэалізацыі маладзёжных ініцыятыў. Мы всячески стараемся поддержать молодых специалистов на этапе их становления. Мы контролируем, чтобы за всеми молодыми специалистами были закреплены опытные наставники, которые помогают, поддерживают, объясняют все нюансы и тонкости. На встрече с молодыми специалистами администрации мы им объяснили все их права, все их гарантии, все льготы какие-то, все дополнительные выплаты, которые они имеют, все, что по закону, пожалуйста. А те молодые специалисты, которые снимают жилье по договорам, они все будут получать ежемесячную компенсацию частичную за аренду жилья в течение всего периода, пока они будут являться молодыми специалистами. Сістэма прафсаюзнай падтрымкі эфектыўна працуе ва ўсіх сферах ад аховы здароўя да аграпрамысловага комплексу. На раёнах для маладых спецыялістаў ствараюць усе ўмовы для камфортнага старту. Заатэхнік унітарнага сельскагаспадарчага прадпрыемства «Слаўмол» Ілья Клімовіч на пасадзе ўсяго 2 тыдні, але ўжо актыўна ўключыўся ў працоўны рытм. Зона адказнасці, тэхналогіі ўтрымання і здароўя жывёл. Мой наставник помогает по любым вопросам, в целом рассказывает, что нужно делать, прежде чем, допустим, прийти на работу. Я за ней закреплен, она, организовывала даже тут же в целом ферм 10, и как-то она мне показывала, 1, 2, 3 фермы мы там проехали за один день, потом еще 3, так 10, чтобы я понимал, в принципе, где все это находится. Куда мне там двигаться, то есть я же должен буду не то что закреплен здесь, а двигаться по всему хозяйству. Гаспадарка «Слаўмол» – адзін з дзесяткаў аграрных флагманаў, дзе чакаюць і падтрымліваюць моладзь. У сельгаспрадпрыемствах Гомельскага раёна сёння працуюць больш за 90 маладых спецыялістаў. Галіновы прафсаюз АПК сочыць за тым, каб кожнаму былі забяспечаны камфортнае жыллё, належныя выплаты і вопытныя настаўнікі.
Основными льготами, которые у нас предусмотрены по коллективному договору, это является как предоставление арендного жилья с последующим также его выкупом. Жилье у нас имеется. Не во всех, конечно, сельскохозяйственных организациях, но имеется. Также есть возможность частичной оплаты. Если организация не может предоставить арендное жилье, тогда сам молодой специалист арендует по документам, и какая-то частичная компенсация выплачивается молодому специалисту. Также молодым специалистам оплачивается проезд, если не организовывается транспорт. Но в основном у нас сейчас в Гомельском районе осуществляется полная доставка на рабочее место. Моладзь Гомельшчыны смело выбирае свой шлях і упэўнена глядзіць у будучыню. Калі яна можа разлічваць на ўвагу дзяржавы, дапамогу настаўнікаў і прафсаюзаў, любыя складанасці ператвараюцца ў працоўныя перамогі. Крысціна Іванушкіна, Александр Шведакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Яна дапамагае дзецям з асаблівасцямі развіцця знайсці сваё месца ў свеце і вучыць грамадства прымаць іх без стэрэатыпаў. Загадчык аддзела Гомельскага гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі Вераніка Рашкова удастойна ганаровага звання «Чалавек года». Дзякуючы яе ініцыятывам і дзяржаўнай падтрымцы ў рэгіёне з'явіліся унікальныя праекты, якія змяняюць лёсы сотняў сем'яў. Пра сілу дабрыні матэрыял Алесі Федарцовай. Адчыніць дзверы ў вялікі свет для дзяцей з асаблівасцямі развіцця і даць ім магчымасць быць нараўне з іншымі. 9 гадоў таму Вераніка Рашкова прыйшла ў цэнтр дадатковай адукацыі з багатым валанцёрскім вопытам. Работа ў школе добра дапамагла зразумець, які напрамак педагогікі ёй найбольш блізкі. У 2020-м яна ініцыявала стварэнне тут інклюзіўнага кірунку. Сёння ў цэнтры пад назвай «Звычайныя людзі» больш за 200 дзяцей из усей области. Наша задача была создать не еще один частный центр. Наша задача была создать государственный центр, где дети с особенностями, и не только с особенностями, но и нормотипичные, могут как раз-таки включиться в инклюзию и показать, что инклюзия в доп. Образовании имеет место быть. Для нас, обычных людей, нормотипичных детей, посещение центра доп. Образования – это просто досуг. Для деток с особыми потребностями – это жизнь. Это не просто досуг, это жизнь, где они учатся коммуницировать, где они социализируются. У цэнтры развіваюць больш за 10 інавацыйных кірункаў. Ад музычнай і мастацкай тэрапіі да праекта «Пакуль усе дома». Тут дзяцей вучаць элементарным бытавым навыкам, абслугоўваць сабе, гатаваць ежу і даглядаць агарод. Галоўны прынцып – працаваць у трыадзе – дзіця, педагог і бацькі. Ребенок в центре, он социализируется, начинает общаться с детьми. Это позитивно на нее влияет, при этом она это переносит в школу. Мы сюда ходим с удовольствием, ездим сюда постоянно. Также у нас есть огород, на котором дети самостоятельно выращивают продукты, из которых впоследствии готовятся те же самые блюда. Данные навыки очень полезны, потому что она за этот год стала более социальна. Сама себя может обслуживать, она пытается приготовить что-то из того, что мы здесь проходим. Каб змяніць стаўленне грамадства да сем'яў, якія выхоўваюць дзяцей з інваліднасцю, Вераніка Рашкова распрацавала праект «Прадвіжэнне», які быў падтрыманы грантам прэзідэнта. Гэта серыя трэнінгаў, дзе моладзь вучыцца разумець інклюзію. Дапамагаюць у гэтым эксперты, медыкі, дэфектолагі і юрысты. Проект продвижения сегодня как раз-таки направлен на обучение в большей степени молодежи. И за ту многочасовую работу, которую мы проводим на встречах, каждый из них может себя почувствовать в том или ином каком-то моменте. Как чувствует себя ребенок с ментальными нарушениями? Каково это в инвалидной коляске сегодня достичь той или иной задачи? Вероника Николаевна человек целеустремленный, является автором многих проектов по работе с детьми-инвалидами с ОПФР. Ей эта тема близка, она интересна, она этим живет. Проекты были поддержаны на уровне государства, были выделены определенное финансирование, благодаря которому было закуплено и оборудование для того, чтобы сделать более комфортным пребывание детей в нашем центре. Тытул «Чалавек года» – гэта прызнанне нястомнай працы над праектамі, якія мяняюць свет да лепшага. Але галоўнай узнагародай Вераніка Рашкова лічыць шчырыя усмешкі дзяцей і ўдзячнасць грамадства.
Мы сегодня должны научиться не отделиться от семей, воспитывающих особенных детей, а мы сегодня научиться должны жить в этом мире вместе, коммуницировать и не чувствовать разницу. Инклюзивные проекты не просто допомагают детям, а открывают новую сторонку у развития социальной сферы. А значит, напереде яшчэ шмат перамог и добрых спраў у імя шчаслівага заўтра кожнага маленькага беларуса. Олеся Федорцова, Валерий Капанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Ужо ў гэтую суботу аграгарадок Ляскавіча Петрыкаўскага района стане цэнтрам прыцягнення для жыхароў і гасцей Беларусі. Тут разгорнецца міжнародны фестываль «Кліч Палесся». Галоўная тэма сёлета – жаночы голас Палесся, спадчына, якая жыве. Набярэжная Прыпяці ператворыцца ў вялікую святочную пляцоўку. З самай раніцы адкрыюцца гандлёвыя рады, выставачныя зоны і інтэрактыўныя лакацыі для ўсёй сям'і. На галоўнай сцэне сваё майстэрства гледачам падораць вядучыя творчыя калектывы Беларусі і Расіі. Увечары гасцей свята чакае яркае відовішча. Міжрэгіянальны конкурс прыгажосці і грацыі «Палеская прыгажуня-2026». Таксама ў праграме этнафестываль з дыскатэкай, маляўнічы феерверк і грандыёзнае лазернае шоу на вадзе. У кроку ад трагедыі у Гомелі ледзь не патанулі 13-гадовая дзяўчынка і мужчына, які прыйшоў ёй на дапамогу. Па інфармацыі асвода, яна знаходзілася ў забароненым для купання месцы на набярэжнай у раёне порта адна, без дарослых. У нейкі момант апынулася ў вадзе. На рызыкоўныя паводзіны дзіцяці звярнуў увагу мужчына, які лавіў рыбу. Ён кінуўся ратаваць дзяўчынку. Начал оказывать ей помощь, но сам оказался в сложной ситуации, тоже начал тонуть. Дежурная смена Гомельской городской спасательной станции выдвинулась по тревоге. Оба, и девочка, и мужчина, были подняты на спасательный катер, доставлены на спасательную станцию, после чего их осмотрели сотрудники скорой медицинской помощи. Девочку госпитализировали в детскую больницу. Мужчина от помощи отказался. Яшчэ адно здарэнне з дзіцём адбылося на Валатаўскім пляжы. Без увагі дарослых засталася 7-гадовая дзяўчынка, якая ўпала ў ваду і ледзь не патанула. Трагедыі ўдалося пазбегнуць дзякуючы выратавальніку асвод. Забарона на наведванне лясоў уведзена ў 17 раёнах Гомельскай вобласці. У 2 раёнах, Лельчыцкім і Лоеўскім, дзейнічаюць абмежаванні. Даступнымі для наведвання застаюцца Брагінскі і Хойніцкі. Перад паходам у лес трэба правяраць актуальную інфармацыю на афіцыйным сайце Мінлясгаса. Інтэрактыўная карта пастаянна абнаўляецца. 11 жніўня ў многіх раёнах вобласці чакаецца ўзмацненне ветру парывамі 15-20 метраў за секунду. У Гомелі навальніца. Аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. Міністэрства па надзвычайных сітуацыях просіць насельніцтва выконваць правілы бяспекі, прыбраць гаспадарчыя рэчы з двара і балконаў, абрэзаць сухія дрэвы, якія могуць нанесці шкоду жыллю. Машыну варта паставіць у гараж або паркаваць яе ў далечыні ад дрэў. Пры моцных парывах ветру трэба пазбягаць будаванняў павышанай рызыкі – мастоў, эстакад, трубаправодаў, ліній электраперадач. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. За минувшую неделю в органы внутренних дел Гомельской области поступило свыше 110 сообщений граждан о действиях мошенников. Возбуждено 30 уголовных дел. В общей сумме граждане лишились более 180 тысяч белорусских рублей. Из них под предлогом инвестирования более 13 тысяч белорусских рублей. Ряд преступлений совершен при оформлении электронных медицинских карт, а также прохождении диспансеризации. Не забывайте, сотрудники государственных органов не осуществляют звонки посредством мессенджеров, не требуют перевода денежных средств, не настаивают на анонимности. Берегите себя и свои денежные средства.
В Гомеле местный житель пытался обменять в банке 3 50-долларовые купюры, но одна из них вызвала подозрение у кассира. Сотрудника насторожило качество бумаги и тусклые защитные элементы. Экспертиза подтвердила, банкнота поддельная. Сам мужчина утверждает, что не знает, как фальшивка попала к нему в кошелек. Сейчас милиция выясняет происхождение подделки. В Мозырском районе вора задержали по горячим следам. В середине июня местная жительница ушла на работу, оставив незапертой дверь черного входа. Неизвестный воспользовался оплошностью хозяйки и похитил из домовладения набор сверл, продукты питания и сумку с медикаментами. Обнаружив пропажу, женщина обратилась в милицию. По следу ладони удалось выявить нарушителя. Мужчину задержали. Он признался в содеянном. По данному факту возбуждено уголовное дело. В Мозырском районе при розжиге углей пострадал мужчина. Инцидент произошел вблизи садоводческого товарищества «Музыкант» возле деревни Лубня. Как выяснилось, мужчина, находясь на природе, разжигал угли с использованием газовой горелки, которая взорвалась. Из-за вспышки газовоздушной смеси мужчина получил ожоги. Пострадавший госпитализирован. Подразделения МЧС не привлекались. Уважаемые зрители, при использовании газовой горелки и разведении костра важно ставить на первое место пожарную безопасность. Используйте горелку в соответствии с инструкцией, а костер разводите в специально оборудованном месте, обязательно имея при себе средства тушения. В Гомеле по проспекту Реческому загорелся мотоцикл. В результате поврежден мотор и навесные элементы двухколесного транспорта. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Пожар ликвидирован до прибытия подразделений МЧС. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Футбольный клуб «Гомель» вновь теряет очки. На этот раз подопечные Андрея Горовцова уступили игрокам Минска. Встреча прошла на стадионе «Центральный». Гости открыли счет на 15-й минуте. Хозяева попытались отыграться, однако так и не смогли распечатать ворота приезжей команды. После 17 сыгранных туров «Гомель» опустился на 6-ю строчку в турнирной таблице. Дубль Вадима Кравченко помог хоккейному клубу «Гомель» в сухую обыграть «Локомотив». «Рыси» отличились в каждом из 3 периодов. По шайбе оформили также Гостев и Зайцев шатаут на счету Корчевского. Тимур Матвеенко представит команду «Гомельские рыси» в чемпионате 26-27. Ранее форвард выступал за Минский РГОР. Игрок становился лучшим в суперфинале Кубка Феникса, побеждал в турнире памяти Владимира Рыженкова, а также брал серебро Олимпийских дней молодежи. Гомельские дзюдоисты завоевали 2 серебряные медали на Кубке Европы по дзюдо среди юниоров и юниорок. Соревнования прошли в Скопье. На пьедестал поднимались Роман Кузнецов и Арсений Гладких.